Малочная стратегія. На Мінчыне працягваецца мадэрнізацыя малакаперапрацоўчых прадпрыемстваў. Акцэнт на пашырэнне асартыменту і павелічэнне аб'ёмаў вытворчасці. Так, слуцкія перапрацоўшчыкі пачалі вырабляць сыры па-новаму. Тут запусцілі сучасную лінію. Тэхнічнае перааснашчэнне абышлося заводу амаль у 5 мільёнаў еўра. Лінія аўтаматызаваная, на ёй задзейнічаны ўсяго 4 чалавекі. Старое абсталяванне патрабавала працы адразу 12 работнікаў. Да слова, інвестыцыі пачалі сябе апраўдваць. Сёння прадпрыемства ўжо выйшла на праектную магутнасць. У нас линия такая вторая в Беларуси, такая же линия стоит в поставах. Ну и линия мощностью производства 30 тонн сыра в сутки. В принципе, мы сделали уже 17 варок, то есть вышли на проектную мощность. На этой линии наша задумка была сделать сыр новой формы, то есть сыр такой, как в Голландии, с закругленными краями, чтобы мы могли покрывать его, автоматизировать, покрывать латексными покрытиями и делать элитную группу сыров.